властёў. Вось прыехалі ўсе, містер пані Ермішне. Всі сеньораў і мадам, праходите, господа. Гості, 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 хтосьці ёсць, няма кагосьці. Гості, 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 хтосьці з кімсьці, дзесьці, штосьці, дзесьці, штосьці. Любяць гості самагонку, маюць густ даволі тонкі. Бо текіла, ром і віскі, гэта ўсё па-глапаліцку. Вось развітвацца ўжо час, што ж чакайце ў госці нас. І рыхтуйце там свае куантро і драмбуе. Ой!